Сёння 31 жніўня, апошні дзень лета. Дзень, у якім мы даведаліся, калі Александр Лукашенко прадасць нашу незалежнасць. Я Аліна Коўшак, гэта Белсат Зум, і пачнем нашае выданне з кароткага агляду навінаў і надзвычайнага становішча на мяжы з Беларусю. Урад Польшчы прапанаваў прэзідэнту Анджэю Дудзе на 30 дзён увесці рэжым надзвычайнага становішча ў рэгіёнах на мяжы з Беларуссю. Рашэнне можа закрануць 115 населеных пунктаў у правінцыі Падляша і 68 у Люблінскай. Прэм'ер-міністр Матэўш Маравецкі лічыць, што гэта дазволіць перадухіліць агрэсіўныя дзеянні і правакацыі, якія рэгулярна чыніць рэжым Лукашэнкі. Федэральная паліцыя Нямецчыны выявіла каля 250 мігрантаў, якія незаконна трапілі ў краіну транзітам, арганізаваным праз Беларусь. Пераважна гэта грамадзяне Іраку, паведамляе выданне Welt. Толькі ў ліпені нямецкія міграцыйныя органы атрымалі 12 200 просьбаў аб прытулку, што больш, чымся ў студзені 2020 года. Другім прыярытэтным напрамкам для мігрантаў з Сярэдняй Азіі і Афрыкі з'яўляецца Швецыя. Злучаныя Штаты канчаткова вывели свае войскі з Афганістану. На борце апошняга самалёту быў Крыс Донагью, які кіраваў амерыканскую місіяй у Кабуле, і амбасадар США ў Афганістане Рос Уілсон. Цягам 17 дзён амерыканскія вайскоўцы эвакуявалі адтуль звыш 120 тысяч чалавек. Працягваецца дыпламатычная місія дапамогі ў выездзе з Афганістану грамадзянаў США. Генпракуратура Беларусі закрыла справу журналісцкай майстэрні «Прэс-клуб» пасля таго, як дзяржава атрымала на свой рахунак суму неаплачаных падаткаў. Зрабіла заяву на сваёй старонцы Генеральная пракуратура Беларусі. Напярэдадні гэтай публікацыі на волю выйшлі ўсе затрыманыя ў межах крымінальнай справы супрацоўнікі «Прэс-клубу». 1 верасня ў Беларусі стартуе прыём дакументаў на афармленне ID-картак і біяметрычных пашпартоў. Ахвочыя могуць падаць заявы ў аддзелы грамадзянства і міграцыі. Аддзелы абсталявалі 3 сотнямі апаратаў, якія могуць капіяваць біяметрычныя звесткі чалавека. Пашпарт старога ўзору можна не змяняць да канца тэрміну дзеяння. Але калі грамадзянін аформіць ID-картку, ужо не зможа вярнуцца да папяровага ўзору. Юлія Цяльпук, Белсат. Менск и Москва подтвердили, что 9 вересня Путин и Лукашенко подпишут все дорожные мапы по интеграции Беларуси и России. На наступный день на паседжанні союзнага ўраду ў Менску бакі маюць зацвердзіць праграму агульнай інтэграцыі. Якія змены чакаюць беларусаў пасля з'яўлення подпісаў под гэтымі дакументамі? Я запытаюся у дарадцы Святланы Ціхановскай у міжнародных пытаннях Франака Вячоркі. Вітаю, Франак. Добрый дзень. Гэта як бы не неспадзяванка, мы ўсе гэтага чакалі, але тым не менш навіна непрыемная, скажам шчыра. Вось якое афіцыйнае становішча кабінету Святланы Ціхановскай у гэтым пытанні? Мы лічым, што Лукашенко нелегітымны і незаконны кіраўнік дзяржавы, не мае права нічога падпісваць, і любыя здзелкі, якія ён робіць з Пуціным ці з кімсьці яшчэ, не маюць ніякай законнай сілы. Мы пра гэта нагадваем і Лукашенку, і міжнароднай супольнасці, і Крамлю, што не мае сэнсу нічога з ім падпісваць, таму што гэтыя дамовы будуць перагледжаныя ў першую чаргу новым урадам пасля новых свабодных выбараў. Ну, тут ёсць невялічкая праблема ў тым, што хутчэй за ўсё саюзная дамова, вось гэта паглыбленай інтэграцыі, гэта будзе сапраўды дамова паміж урадамі, а не паміж асабіста Александром Лукашэнкам і Владзімірам Пуцінам. Я бы не раздзяляў урады, Лукашэнку, гэта ўсё у Беларусі одно цэлае. Лукашэнкаўская сістэма працуе на аднаго чалавека, і зараз она працуе на абарону інтарэсаў гэтага чалавека. Уся вертыкаль улады збудаваная толькі, каб служыць інтарэсам яму асабіста. Таму, каго бы ён не паслаў, гэты чалавек не будзе ўпаўнаважаны на падпісанне міжнародных дамоваў. Зрэшты, і самі гэтыя дамовы выклікаюць сумнеў. Давайте не забывацца, што саюзная дзяржава ўжо існуе, нагадаем, там 22 гады, а дамовы, якія меліся быць яшчэ падпісаныя з 97 году, так і не пачалі імплементавацца. Гэта міфічная саюзная дзяржава з міфічнымі дарожнымі картамі і міфічная інтэграцыя. Яна проста перастала быць нечым рэальным, адчувальным. Я думаю, нават падпісанты гэтых дамоваў асабліва не вераць, што яна будзе рэалізаваная на практыцы.
Ну, варта звярнуць яшчэ на адзін момант увагу. Тое, што мы не бачылі, не чыталі ніводнай з гэтых мапаў і тым больш гэтай міжурадавай дамовы. То бок за нас падпісваюць нешта, пра што мы нават не ведаем. Менавіта гэта яны паводзяць сябе, ну, прыватнасці Лукашенко як кіраўнік буйной карпорацыі. Беларусь гэта ягоная кампанія, ён можа дазволіць сабе нешта прадаць, нешта купіць, абсалютна не ставячы пад увагу і не інфармуючы беларускі народ. Мы ж бачым, што ніякіх грамадскіх абмеркаванняў, дыскусіяў, што патрэбна беларусам, якія міжнародныя кантракты ніколі ў Беларусі не праводзіліся. Таму любыя карты, якія цяпер яны там падпісваюць уціхую, яны, ну, выклікаюць сумнеў. Я думаю, што міжнародная супольнасць гэтыя дамоўленасці не прызнае. Напрыклад, у акце аб дэмакратыі ў Беларусі, прынятым на пачатку гэтага года, чорным па беламу напісана, што любыя спробы падпісваць інтэграцыйныя дакументы незаконным кіраўніком Беларусі, яны будуць асуджаныя, яны будуць праігнараваныя, і Лукашенко, зрэшты, як і Крэмль, нарвуцца яшчэ на яшчэ большую ізаляцыю, на яшчэ большыя санкцыі, калі такія дамовы сапраўды будуць падпісаны. Ну, сапраўды, Заходняя Еўропа, Злучаныя Штаты Амерыкі могуць выказаць заклапочанасць, могуць накласці чарговыя санкцыі. Але Владзіміру Пуціну, я не думаю, што это будзе вельмі моцна замінаць, каб падмяць пад сябе яшчэ тое, што засталося ў Беларусі. Але гэта будзе замінаць саміх беларусаў. Памятаем, што у Беларусі ёсць шмат групаў інтарэсаў. Это не толькі Лукашенко і ўсе астатнія. Ёсць група чыноўнікаў сярэдняга звяна, рэгіянальныя адміністратары, усе кіраўнікі аблвыканкамаў, райвыканкамаў, гарвыканкамаў. У іх таксама ёсць інтарэсы. Так, яны часам такія прагматычныя, дзе б там свае інтарэсы абараніць, дзе б там зарабіць. Ёсць група бізнесоўцаў, ёсць група алігархаў, так званыя кашалькі рэжыму, ёсць група номенклатуры, чынавенства, армія чынавенства, сотні і тысячы людзей, якіх калісь Сергей Ціхановскі назваў тым прыкармушнікамі, якіх таксама ёсць інтарэсы. І вось гэтыя інтэграцыйныя працэсы, яны не ў іхніх інтарэсах, таму што пры страце суверэнітэту, незалежнасці гэтыя людзі таксама акажуцца няўдзел, і яны баяцца таксама страты суверэнітэту. Людзі нават блізкія да Лукашэнкі, яны гэта не хочуць. І зрэшты сам Лукашенко, я думаю, ён можа там нешта і збіраецца падпісваць, а сам па сабе ён разумее, што першым, хто прыйдзе яго здымаць, першы, хто і галоўны, хто яму пагражае, гэта якраз такі Крэмль. Таму тут зноў боку трэба быць пільнымі, уважлівымі, трэба трымаць руку на пульсе. Нельга дазволіць гандляваць беларускім суверэнітэтам і незалежнасцю, але таксама трэба памятаць, што адна рэч дэклараваць нешта, іншая рэч на практыцы. На практыцы, я не ведаю, цяпер беларусы ўсвядомілі важнасць незалежнасці і проста так ніхто яе не аддасць. Ну, але давай ці ўявім сітуацыю, што сёння 10 верасня гэтыя дакументы падпісаныя. Што рабіць беларусам? Бо фактычна нават паводле сацыяльных даследаванняў, які, канешне, у нас не поўныя, бо няма дакладнай сацыялогіі ў Беларусі, якая магла бы праводзіць дакладныя даследаванні грамадскай думкі, але тым не менш беларусы выступаюць супраць паглыблення інтэграцыі. Вось і што рабіць цяпер? Што рабіць? Змагацца, падпольны рэзістанс, супраціў, усё тое, што мы робім апошнія 1,5 году. У нас у краіне дзейнічае акупацыйны рэжым, рэжым унутранай акупацыі. Людзі, якія захапілі пры дапамозе тэрору ўладу ў краіне. Трэба працягваць акцыі сабатажу, непадпарадкаванне. Нехта пратэстуе на вуліцы, кіберпартызаны узломваюць дзяржаўныя сайты. Трэба паказваць імёны, выяўляць злачынцаў, якія непамагатых рэжымаў, якія ажыццяўляюць гэтыя рэпрэсіі. Галоўнае, што не рабіць, это не мірыцца з тым, што ёсць, працягваць супраціў. Калі мы здолеем скінуць, зрынуць гэты рэжым і правесці новыя свабодныя выбары, то знікне і пагроза незалежнасці Беларусі. Пакуль Лукашенко застаецца пры ўладзе, непадкантрольны, непадсправаздачны, гэтая пагроза страты суверэнітэту заўжды будзе існаваць. Ну, але падаецца, што з падпісаннем гэтых дарожных мапаў і саюзных дакументаў Лукашенко можа ўсё ж такі адчуць сябе больш пэўна ў гэтай сітуацыі. І яшчэ там, не ведаю, што ён можа зрабіць, накруціць рэпрэсіі, якія так накручаныя хіба да максімуму. Ён будзе адчуваць сябе больш пэўна, ці не, на твою думку? Я думаю, што не. Я думаю, што ён... уявіце сябе на месцы Лукашэнкі.
Вы кіравалі 27 гадоў, вы збудавалі ідэальныя сілавыя структуры, вертыкаль улады, якая служыць толькі вам. Ёсць група лаяльных, там я бацяк, вайскоўцаў, міліцыянтаў, якія моляцца на вас, вы для іх культ, вы для іх бацька і герой. І як толькі ён падпісвае любыя карты, яму трэба аддаць частку свайго суверэнітэту, частку кантролю над гэтай вертыкалью, якую ён так старанна песціў, гадаваў на працягу 27 гадоў. І ён будзе адчуваць сябе вельмі няўпэўнена, будзе вельмі падазрона адчуваць. Ён разумее, што падпісваючы любыя дакументы, ён рызыкуе страціць тое, што ёсць. Таму што еўрапейцы, брусельцы, вашынгтонцы не прыйдуць мяняць Лукашэнку. Яны не прыйдуць зрынаць рэжым. Яны могуць падтрымліваць медыі, грамадзянскую супольнасць, накладаць санкцыі. А Кремль можа памяняць Лукашэнку. І Лукашенко выдатна гэта разумее. І людзі вакол Лукашэнкі выдатна гэта разумеюць. І Лукашэнку вельмі важна сустрэцца з Пуцінам, каб паказаць у тым ліку сваім людзям: глядзіце, за мной стаіць Пуцін, ён ўсё яшчэ мяне падтрымлівае. Таму ён гэта і робіць. Але рэалізаваць на практыцы паглынанне Беларусі людзям у ягоным атачэнні, напрыклад, нявыгадна, і Лукашенко вымушаны з гэтым лічыцца. Паводле аднаго з планаў Кремля адносна Беларусі, гэта стварэнне апазіцыі, якая будзе такая прамаскоўская. Гэта тое, з чым змагаўся фактычна Александр Лукашенко, калі не дазволіў ствараць вось гэтыя прарасійскія партыі. Цяпер, калі былі падпісаны гэтыя саюзныя дакументы, Расія гэта будзе рабіць прасцей. Фактычна, хіба што гэты сцэнарый яны хочуць рэалізоўваць? Сцэнараў можа быць вельмі шмат. Адназначна у Пуціна і Лукашэнкі складаныя адносіны і такое фальшывае сяброўства. Я думаю, што яны адно аднога ненавідзяць і раўнуюць. Прарасійскія партыі ў Беларусі не атрымаліся. З аднаго боку, з глупства іх стваральнікаў, з іншага боку, іншую партыю проста не зарэгістравалі. Памятаем, за апошнія 12 месяцаў было 2 такіх спробы, і ніводная не была ўдалая. І, ў прынцыпе, у Беларусі, у беларускай супольнасці, у беларускім грамадстве няма спрыяльнай глебы для з'яўлення такіх партыяў. І менавіта таму Кремль ставіць на Лукашэнку, таму што цяпер больш прарасійскага чалавека, напэўна, пракрамлёўскага чалавека ў Беларусі няма. І стварыць яго таксама, як мы бачым, яны не могуць. Але што яны могуць? Яны могуць уваходзіць на беларускі рынок, яны могуць купляць беларускія прадпрыемствы, карыстаючыся слабасцю беларускай дзяржавы і рэжыму ў першую чаргу. Яны могуць уваходзіць у медыаполе. І вось тут сапраўды можа быць небяспека, так што мы страцім частку інфармацыйнага суверэнітэту, напрыклад. Тыя медыі, якія зараз гвалтам выгналі з краіны, рэдактароў пасадзілі, яны стваралі неабходны баланс, экасістэму, прадстаўлялі розныя меркаванні ў грамадстве. Зараз ёсць вакуум, так, і мы не ведаем, як гэты вакуум, напрыклад, будзе запоўнены. Таму для суверэнітэт это не толькі дарожныя карты. Суверэнітэт — гэта здольнасць грамадства забяспечваць сябе інфармацыяй, і гэта і эканамічныя працэсы, устойлівыя эканамічныя працэсы. І вось зараз, калі лукашэнкаўская дзяржава руйнуецца, мы вельмі уразлівыя да ўплыву звонку. Тым не менш, не варта забывацца пра тое, што насамрэч суб'ектам беларускай палітыкі ёсць мы беларусы, якія фактычна за апошні год паказалі, на што мы здольныя. Гэта правда. Беларускі народ стаў суб'ектам у беларускай палітыцы і ў міжнароднай палітыцы. Палітыцы, на якім узроўні сустракаюць нашых прадстаўнікоў. З лідарам беларускага дэмакратычнага руху сустракаецца і Байден, і Джонсон, і лідары Еўропы. Мы бачым, што у Беларусі з'явілася цэлая сетка грамадскіх арганізацый, развітая грамадзянская супольнасць, якая цяпер знаходзіцца пад ударам, але гэтую энергію нікуды не дзенеш. Гэта фонды салідарнасці, гэта прафсаюзы, рабочы рух, байпол, які па сутнасці стаў такой службай бяспекі новай свабоднай дэмакратычнай Беларусі. У беларусаў з'явілася цікавасць да беларускай гісторыі. Зноў я бачу, людзі запісваюцца на курсы мовы. Раней яны былі рэальныя, зараз яны больш віртуальныя, але яны працягваюцца. Гэта нікуды не знікла. З шафу падаставалі чырвоныя беласцягі на маршах пратэсту, самі вярнулі сабе ідэнтычнасць. Беларусы перажываюць зараз з аднаго боку масавы тэрор, а з іншага боку нацыянальны ўздым. І наша з вами задача вось гэтую хвалю, гэтую пазітыўную хвалю адраджэння яе утрымаць і не даць Лукашэнку і ягоным памагатым беларускасць і нашу дзяржаву задушыць. Дзякуй вялікі за размову, Франак. Да встречи.
Працягнем абмеркаванне тэмы інтэграцыі Расіі і Беларусі з аналітыкам Украінскага інстытуту будучыні Ігорам Тышкевічам. Вітаю, Ігор. Добрый день. Ці можна назваць гэтую сённяшнюю інфармацыю поўнай капітуляцыі Александра Лукашэнкі ці зарана? Но я пакуль што не спяшаўся, тому што калі мы гаворым і пра персону Александра Лукашэнкі, і пра групы, якія стаяць у ягоным атачэнні, яны не надта ахвочыя дзеліцца ўладай і дзеліцца з пэўнымі важелямі ўплыву на сітуацыю з кім заўгодна, у тым ліку з Расіяй. З іншага боку, часткова можна назваць гэтай капітуляцыяй, таму што за логікаю працэсу сёлета ўсё ж таки падпісаць нешта мусілі, таму што трохгадовыя, назовем так, абмеркаванні, ўжо пачынаюць выглядаць анекдотычна. Адпаведна, пэўны фінал мае быць. Пытанне ў іншым. Пытанне, што будзе напісана ў дакументах. І якія гэта пляны, таму што тут ёсць некалькі падводных камянёў. Першы, гэта глядзім на новую расійскую канстытуцыю, дзе ёсць тая норма, якую хоча ў сваю канстытуцыю увесці Лукашенко. Менавіта гэта прыярытэт нацыянальнага заканадаўства міжнароднымі дамовамі. Прашу прабачэння, міжнародныя дамовы такімі ёсць. Раз. Таму як бы гэта не атрымалася гульня ў адны вароты. А другая частка гэта што менавіта тэксты на беларускіх рэсурсах. Я не думаю, што мы пабачым хутка, а вось у расійскіх правовых базах яны мяркуюць, што з'явяцца на працягу тыдня. Калі пабачым тэксты, можна будзе ўжо, што называецца, пэўную меру аналізаваць. Але з пункту гледжання логікі, то Расія працягвае свой алгарытм дзеянняў па Беларусі, гэта разгледаць сітуацыю і ўвайсці ў крытычныя галіны беларускай эканомікі, менавіта сесці, калі можна так сказаць, на вузлах. Што яна будзе рабіць праз гэтыя сумесныя праграмы? Таму што там будзе, хутчэй за ўсё, будзе гаворка пра пэўную уніфікацыю падатковых нормаў, хутчэй за ўсё будзе гаворка пра стварэнне, прычым не толькі пра прыватызацыю, не столькі пра прыватызацыю, колькі пра стварэнне міждзяржаўных холдынгаў альбо карпарацыяў. Гэта ідэя 2013 года, калі памятаеце, калі Расія прапаноўвала некалькі такіх холдынгаў, якія б стваралі шляхом аб'яднання акцый. Гэта фактычна алгарытм набыць прадпрыемства Беларусі, не заплаціўшы ні капейкі. Таму гэта хутчэй за ўсё будзе реанімінавана і зноў пададзена. І нарэшце трэцяе, гэта тут ужо пытанне прыватызацыі пэўных актываў, таму што, назовем так, з залатога запасу, як свой час назваў частку прадпрыемства Лукашенко, давядзецца нешта аддаць. То бок мы разумеем, што Маскву цікавіць, канешне ж, палітычная інтэграцыя, але перадусім тое, што яшчэ можна загарнуць у свае рукі ў Беларусі. А вось што ад гэтага можа выйграць персанальна Александр Лукашенко? Ці гэта нейкім чынам можа працягнуць ягонае палітычнае жыццё? Маскву зараз не цікавіць палітычная інтэграцыя. Маскву цікавіць уплыў на працэсы ў Беларусі, дамінуючы ўплыў на працэсы. Маскву не цікавіць дадатковыя 6 абласцей. Маскву цікавіць, назовем так, проксі-дзяржава, якая не можа самастойна прымаць рашэнні. Таму што каб Маскву цікавілі такая інтэграцыя, то гэта дастаткова лёгка бы адбылося. У прынцыпе, у такім выпадку не адбылося б перабыванне ў палёце расійскай прэсы 19 жніўня 2020 года, нам працягвала падтрымаць пратэсты. Таму для Расійскай Федэрацыі крытычна важна станам на сёння забяспечыць будучы транзіт улады прарасійскаму кандыдату або прарасійскім сілам. І зважаючы стан беларускага грамадства, гэта немагчыма зрабіць у лоб, таму што ў такім выпадку гэта будзе фактычна акупацыйны рэжым, які не будзе прыняты значнай часткай насельніцтва. Але гэта можна зрабіць, адцягнуўшы працэс на некалькі год. І тут якраз такі стварэнне прарасійскіх палітычных сілаў праз наступны этап, на навазе пасля палітычнай рэформы ў Беларусі, якія былі праваднікамі менавіта інтарэсаў Крымля. А каб такія сілы не выглядалі знешнімі, то яны мусяць фінансавацца сярод іншага і бізнесам, які быццам бы нацыянальны. І сыходзячы з гэтага, патрэбна стварыць некалькі такіх кропак. Ну і плюс гэта украінскі сцэнарый, які ў Украіне дасюль, крывёю адхаркваецца, гэта кантроль над ключавымі галінамі эканомікі, ключавымі актывамі у эканоміцы, якія далей не дазваляюць запусціць цэлыя галіны. Я хочу нагадаць смерць украінскага автопрома, я хочу нагадаць смерць украінскай атамнай праграмы, смерць украінскай алюмініевай праграмы, смерць напалову смерць украінскага ВПК. Гэта ўсё было у тым ліку спрычынена тым, што на ключавых вузлах былі расійскія актывы, які ў пэўны момант перасталі проста працаваць.
альбо працавалі ў інтарэсах іншай дзяржавы. І тое ж самае, тое, што не атрымлівалася в Украіне, хутчэй за ўсё зараз будзе рэалізоўвацца, дакладна, што атрымалася ў Украіне, атрымаць в Беларусі, будуць спрабаваць наноў рэалізаваць у Беларусі. А сам Лукашенко стане на сёння ён больш-менш стабільны, прынамсі на бліжэйшы год-паўтары. Ну і сыходзячы з гэтага ён будзе спрабаваць са свайго боку, атрымаўшы тэрміноўку, пэўнай меры выкруціцца, каб захаваць кантроль. Расія будзе ствараць умовы, каб гэты кантроль на наступным электаральным цыкле яго перахапіць. Вось і ўсё. Што могуць зрабіць апазіцыйныя беларускія сілы, якія вось зараз знаходзяцца за мяжой збольшага, так? Тыя, хто не сядзіць у вязніцах, ці яны маюць нейкі інструмент уплыву на тое, што адбываецца? Тыя, хто знаходзіцца за мяжой, яны могуць выказаць глыбокую заклапочанасць, яны могуць сустрэцца з лідарамі еўрапейскіх краін, ты выкажаш глыбокую заклапочанасць, але хочу звярнуць увагу, што прапанаваны да подпісу дакументы яны афармляюцца у развіццё дамовы пра стварэнне саюзнай дзяржавы, якая не паддаецца сумневу з пункту гледжання міжнароднага права, таму што пра яе непрызнанне падпісвае нелегітымны прэзідэнт, чалавек, якога... Прошу прабачэння, вот зараз вы крышку блытаеце, гэта дакументы падпісвае ўрад. І кіраўнік ураду прызначан задоўга да выбараў. Лукашенко падпісвае дарожныя мапы. Давайте паглядзім тое, як гэта будзе аформлена. Магу паспрачацца з вами, што гэта будзе аформлена міжурадавым пагадненнем. Лукашенко не старшыня ўраду. Так, і гэта мяняе сітуацыю на карысць, што не будзе ставіць сумневаў. Ці гэта азначае, што мы, беларусы, ў нейкім сэнсе прайгралі нашу краіну ў гэтай барацьбе? Фінальныя кропкі ставіць не варта, в прынцыпе, ніколі. Станам на сёння так сітуацыя значна горшая, таму што у выніку палітычнага крызісу немагчымасць альбо нежаданне ці неўменне перахапіць уладу патрэбны момант апанентамі Лукашенка прывяло да агульнага аслаблення сітуацыі. З іншага боку, Лукашенка не хацеў гуляць або не хацеў ісці шляхом трансфармацыі сістэмы адразу, таму што лічыў, што занадта багата чым давядзецца ахвяраваць, і гэта яшчэ больш пагоршыла сітуацыю. Ну і выніку мы атрымалі, што з пункту гледжання ресурсаў, з пункту гледжання проста устойлівасці станам на сёння беларуская дзяржава перад Расіяй пэўную меру неўстойліва. Ну і Расійская Федэрацыя спрабуе атрымаць максімум таго, што магчыма на сёння, таму што афіцыйны Менск дзесьці месяца 3-4 там пачаў цягнуць гуму, што называецца, цягваць час. Ну, значыцца, в Маскве хутчэй вырашылі, давайте спынімся на тым, на што рукі ўжо выкруцілі, ну і пойдзем далей. Но мы фактычна варта падкрэсліць тое, што мы не ведаем, што яны падпісваюць, ніхто не бачыў гэтых дакументаў. І гэта вось таксама вельмі такі інтрыгуючы, скажем, мякка кажучы, момант. То бок яны в нашым імя, яны ад нашага імя падпісваюцца ў нечым, в чым мы будзем удзельнічаць, але мы нават не ведаем у чым. З аднаго боку, калі гаворка ідзе пра міжурадавае пагадненне, то ў 99% тэкст не бачны загадзя. І гэта ў тым ліку і Польша з кім-небудзь, і Нямецчына, і Злучаныя Штаты Амерыкі. У кожным выпадку пра міжурадавыя дамовы звычайны грамадзін дазнаецца або атрымлівае тэкст постфактум. Пытанне ў іншым. Пытанне ў тым, што наколькі, першае, гэты тэкст будзе даступны пасля. Другое, пытанне ў аналізе, дзе ёсць моманты рызыку, таму што нават вялікая колькасць пэўных праграмаў гэта азначае вялікая колькасць крытычных момантаў у іх рэалізацыі ў будучым. І наступнае пытанне гэта пасля аналізу вызначэння такіх крытычных кропак для кожнай з праграмаў, і той, хто хоча гэтаму замарудзіць працэс або яго спыніць, ён проста мае разумець, калі і на якія кропкі трэба ціснуць. Вось і ўсё. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Разумеем, што наперадзе цяжкі час для нас. Будзем сачыць. Дзякуй вялікі, што знайшлі для нас час. Добра. Сёння судовае паседжанне працягнута, і мы былі ў стадыі апошняе слова абвінавачвальных. Выступалі Марыя Калеснікава, а пасля Максім Знак. Апошні выступіў, напрыклад, з прамовай цягласцю 3 гадзін. Марыя таксама доўга выступала, разважала пра каштоўнасці людзей. Ну і все мы разлічваем, што ў хуткім часе пачуем
а гэта адбудзецца ў панядзелак 6 верасня ў 12:00. Чакаем, што абвесцяць апраўдальны прысуд. Працэсы у нас увогуле ў Беларусі судовыя разбіральніцтвы адкрытыя. Гэта агульнае правіла. Выключэнні ёсць, і суд палічыў, што гэты выпадак таксама падпадае пад гэтыя выключэнні, паколькі нібыта ў справе ёсць звесткі пра арганізацыю, метады і тактыку ажыццяўлення аператыўнай вышуковай дзейнасці. Ну, асабіста мы, як бок абароны, не бачылі ў гэтым законных падстаў, скажем, але ўжо, як мы бачым, працэс амаль завершаны. Адзінае, што можна пачуць публічна, гэта прысуд, бо ён ужо ажыццяўляецца ў адкрытым судовым разбіральніцтве. Стану іх такія бадзёры, баявы, яны, в прынцыпе, не змяніліся. Як былі яны светлымі і пазітыўнымі людзьмі, так і застаюцца. І у гэтым плане, канешне, нам у працэсе лёгка, паколькі людзі вельмі пазітыўныя і, асабіста нас гэта радуе. Прэм'ер-міністр Польшчы Матэуш Маравецкі некалькі гадзінаў таму абвесціў, што ўрад краіны падрыхтаваў праект надзвычайнага становішча на беларуска-польскай мяжы. Рада міністраў Польшчы просіць прэзідэнта Анджэя Дуду увесці надзвычайнае становішча на 30 дзён у падляшскім і люблінскіх ваеводствах краіны. Прычына – пагаршэння крызісу з мігрантамі, што стварае рэжым Александра Лукашэнкі. Падобныя захады раней таксама ўвялі Літва і Латвія. Ситуация на границе с Беларусью. Ситуация на мяжы з Беларусю увесь час крызісная і напружаная. І гэта таму, што рэжым Лукашэнкі пастанавіў, перакідваючы людзей з Іраку, галоўным чынам з Іраку на тэрыторыі Беларусі, выпіхнуць іх на тэрыторыі Польшы, Літвы і Латвіі, каб увесці элемент для дэстабілізацыі на тэрыторыі нашых краінаў. Таму Рада міністраў сёння пастанавіла звярнуцца да спадара прэзідэнта з прапановай увесці надзвычайны стан тэрмінам на 30 дзён у памежнай зоне на частцы падляшскага і люблінскага ваеводстваў. Гэта азначае, што там будуць дадатковыя захады, звязаныя з нармальнай працай, і праз гэтыя 30 дзён мы, дзякуючы гэтаму, лепш забяспечым надзейнасць нашай мяжы, каб папросту супрацьстаяць агрэсіі, тым правакацыям, што ўвесь час чыніць ды ініцыюе рэжым Лукашэнкі. Варта дадаць, што Літва і Латвія таксама ўвялі такія захады адносна надзвычайнага становішча, бо мы мусім прыпыніць гэтыя агрэсіўныя гібридныя захады паводле сцэнара з Менску. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда звярнуўся да беларусаў па-беларуску з нагоды 41-й гадавіны стварэння легендарнага прафзвязу «Салідарнасць». Чаму гэтая падзея настолькі важная для палякаў, як гэты рух дапамог перамагчы савецкі рэжым? Пра гэта ўласна сам лідар суседскай дзяржавы распавядае. Прычым па-беларуску польскі прэзідэнт прамаўляе упершыню. І, як кажуць некаторыя беларусы, нават лепей за Aleksandra Łukaszenkę. Wielce szanowni państwo, drodzy białoruscy przyjaciele, darachia białoruskie sabry. Ja zwiertаюся do was u гэты wyключny dla Polszczy dzień, jaki związany z najważniejszym dla milionów z nas słowem Solidarność. Polakom nie trzeba tego przypominać. 41 lat temu tysiące strajkujących robotników zmusiły reżim komunistyczny w Polsce do podpisania zobowiązań, które przeszły do historii jako porozumienia sierpniowe. Wśród nich szczególnie istotna okazała się zgoda na tworzenie i działalność wolnych, niezależnych od władzy komunistycznej związków zawodowych. Dzięki temu mógł wówczas powstać niezależny samorządny związek zawodowy Solidarność. Darachia białoruskie sabry. Solidarność stała się nie tylko symbolem, ale i wyznaczalnikiem polskiej polityki, jej kluczowym słowem. W tych dniach nasze myśli są nie tylko z tymi, którzy wówczas stoczyli długą walkę z reżimem, ale również ze wszystkimi, którzy na całym świecie biją się o swoją wolność i elementarne prawa człowieka. Dziś ta walka jest udziałem naszych sąsiadów Białorusinów. Už obolszczym god Polszcza stała się domem dla mnogich z was. Wy znaszli тут оборону od преследу, miejsca, kab pracować swoją polityczną i ekonomiczną działalność i tak samo, moją nadzieję, naszli przyjaźń, rozumienie i solidarność. Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pragnę przekazać wam jasno, że możecie czuć się w Polsce jak u siebie i że Polska będzie dla was domem tak długo, jak będziecie tego potrzebować.
My nikoli nie spynimся podtrzymywać was tak samo, jak podtrzymywajem politycznych więźniów Białorusi, niezależnie od ich przekonania, wierowyznania i nacjonalności. Białoruś to kraj, którego pomyślna przyszłość jest bardzo ważna również dla nas Polaków. Jego niepodległy byt w nienaruszalnych granicach jest jednym z ważnych czynników umacniających bezpieczeństwo i stabilny rozwój Polski oraz pozostałych państw w naszej części Europy. A zamieszkuje Białoruś bratni naród, który zasługuje na godne życie w demokratycznym i uczciwym państwie. Bo Polska szanuje i rozumieje Białoruś, a my, Polacy i Białorusy, nadzwyczaj bliskie narody. Żywie Białoruś! Niech żyje Białoruś! Niech żyje braterstwo народов naszego regionu! Niech żyje Solidarność! До 20-го года яна была па-за палітыкаю. Што ў краіне застой, а ўладу акупаваў адзін чалавек, разумела, без альтэрнатыўных медыяў. Летась натхнілася і галасавала за Ціхановскую, удзельнічала ў пратэстах. Генетык Марына Шаптуренка, цяпер палітычная эмігрантка. Вашай увазе гісторыя звальнення доктаркі біялагічных навук, якая аддала чвэрць стагоддзя працы ў Акадэміі навук. После выборов я пришла к своему участку избирательному, это 150-я школа города Минска. Там также собрались люди, которые хотели знать результаты, но в назначенный срок никто не вышел, двери оказались закрыты, результатов мы не увидели. Только на следующий день появились видеозаписи людей, которые живут, жителей района, которые видели, что бюллетени выносились с заднего входа школы. Вот, то есть мы результата не узнали. Я села в машину, и поскольку информация была в телеграм-каналах о том, что люди соберутся на стеле, чтобы этот момент выяснить результаты выборов и высказать свое мнение, показать свое отношение. Вот. И меня никто не приглашал, никто не уговаривает. Это было совершенно личное решение, и у меня не было совершенно никаких опасений. Я приехала к стеле в 8:30. Вот, и вышло, было очень много людей, которые были воодушевлены. Была очень большая надежда на перемены. Люди просто гуляли с детьми, с колясками. Это было замечательно. Но к тому моменту дороги уже были перекрыты. Мы также видели, что ездят большие машины, что я увидела впервые в своей жизни, так называемые автозаки. Но тоже страха никакого не было. Вот, и потом уже после 9 часов, когда больше людей появилось, стали собираться группами люди, разговаривать, обсуждать, может быть, иногда эмоционально, вот, но все в позитивном абсолютно тоне. Я впервые увидела вот то, что происходит. И это было страшно. И, скорее всего, это и подтолкнуло вот так вот сильно, заставило что-то делать, не молчать. Появилась группа «Ученые против насилия», которая до сих пор существует, в которую в течение суток влилось около 1000 научных сотрудников. Поскольку мы не можем игнорировать рабочее время, тоже появилась такая идея: давайте собираться в наш обеденный перерыв и просто выходить к проспекту с лозунгами. Мы выходили, показывали свое отношение, сворачивали плакаты и возвращались на рабочие места. Акции протеста переросли впоследствии в акции защиты наших сотрудников, которые попали под репрессии. И поэтому где-то это до конца октября длилось, но нерегулярно, но эти акции продолжались. Потом мы ушли уже в свою группу, в чат, в соцсети, поскольку стало опасно, реально опасно после увольнения в Институте истории сотрудников. Почему в Институте генетики настолько затронула моих коллег эта ситуация? Почему администрация так повела? Вероятно, потому что она оказалась более лояльной. Директор, который в настоящее время возглавляет институт, Шейко Руслан Иванович, это человек, он не генетик, это человек, который пришел извне, из аграрного отделения, руководитель, который не создавал ничего в институте, ему просто будет увольнять сотрудников, просто закрывать направление, он не будет думать о том, что с увольнением мы теряем не только кадры, но направление исследований. И это потеря не только для института, это потеря для страны. Вот. И я, в общем-то, эти действия расцениваю со стороны Академии наук как подрыв государственности. Получается, научная элита лучшая из лучших.
они изгоняются из Академии наук. Начался жесткий контроль дисциплины, конечно, не всех сотрудников института, а отдельных. В моем случае это была конкретно моя персона. Я получила 2 предупреждения, несмотря на то, что мое отсутствие было обоснованным. Я разговаривала об этом директору. Мне было отказано взять за свой счет день, когда я в этом очень нуждалась. 15 августа я уволена из института. Я даже не услышала никаких слов сожаления о том, что институт теряет академию, теряет доктора наук. Когда в академии на самом деле существует серьезная проблема с кадрами и с кадрами высокой квалификации. World Inclusive Trip – гэта праект вандроўка неверагоднага беларуса-вазочніка Александра Аўдзевіча. Ён адважыўся праехаць вакол свету, выкарыстоўваючы выключна адмысловы ровар, педалі якога круцяцца рукамі. Цяпер вандроўнік ужо некалькі дзён едзе па Турцыі, пераадольваючы ўсе складанасці інклюзіўнага жыцця. Чаму Аўдзевіч вырашыўся на такую складаную вандроўку? Што думае пра паралімпійскія гульні, ды якім чынам збіраецца зарабляць падчас доўгага падарожжа? Пра гэта да не толькі ён распавёў нашаму тэлеканалу. На пытанне Александр адказваў акурат падчас пераадольвання чарговага кавалку трасы. І таму мы зрабілі подпісы з яго словамі, каб мінаючыя аўты не заміналі вам пачуць ягоны голас. Моє падарожжа я пачаў. Планаваў пачаць год таму назад, але пачаўся ковід. І на тыя грошы збіраўся яго пачаць. Я адкрыў першую кафейню інклюзіўную барыста па вуліцы Романовская, Слобода, Белаграпромбанку. І вось пасля гэтага яшчэ адкрыў 4. Ось прайшоў год, я зламаў яшчэ раз адзін пазваночнік, палячыў, прайшоў рэабілітацыю, перабалеў ковідом. Але сваю мару падарожжа я не згубіў. І калі упершыню смог сесть на велик гэтым летом, то я понял, што поеду, чтоб не было. І вось таким чынам я зараз тут кручу гэтыя хэндбайк педалі. По поводу паралімпіяды гэта здорово, але не пры диктатурской Беларуси. Я так думаю. Я думаю, что спорт уже понимая такой пригожости, потому что я не свободный. Это як заставить рабов выполнять нечто. И это не красивый спорт. Вот. Что я думаю про себя и про то, что я хочу показать, рассказать, надпринять. Это мой выбор. Мои обовязково некие идеи и страдания. И, конечно же, в першым пачатку я хочу для себя доказать, что могу это сделать. Я таким чином становлюсь все мощнее и мощнее. Але есть и более глобальная идея, так и называется World Inclusive Trip. Это то, что як повинен реформироваться наш мир, как все люди в нем жили в достатку, в счастье и имели ровные права. Тому ось еду я на этом велике, ночую в палатке, в отеле, справляюсь с усім сам, в день проезжаю около 80-100 километров, може и более, пока что мой рекорд будет 130, але после этого я навод заболел трошки. Ось. Трудно, да, трудно, але тут трудность состоит не у физичной силе, а трудность состоит у communication. Ці зрозуміло, то есть я один, мне треба знайти, де ночевать. І нават из этого всего кожный день я роблю новую серию своего The World Inclusive Trip. Вельми удячний, це буде
падтрымліваць мой проект, не знаю, PayPal, фандрайзинг, як угодно. Рэмзя, камон, сделаем гэты мир лепей. The future is inclusive і всем добра. Перадаю вялікае прывітанне Сашы ў ягоным падарожжы і, канешне ж, такія гісторыі натхняюць. Спадзяюся, натхняюць і вас. Жадаю вам добрага вечара і да сустрэчы.